Кніга прарока Ісая, раздзел 41. Хай маўчаць астравы перада мною, няхай народы адновяць сілы, хай прыходзяць і тады гавораць, паспяшым разам да суда. Хто падняў з усходу таго, за крокамі якога ідзе справядлівасць, дасць перад абліччам яго народы і падпарадкуе яму валадароў, меч яго зробіць іх быццам парахно, лук яго, як салому падхопленую ветрам. Ён будзе пераследаваць іх і ісці будзе ў супакоі. Сцяжыны не будзе бачна пад яго нагамі. Хто дзейнічаў і здзейсніў, паклікаючы пакаленні спакон вякоў. Я Господ першы, і з апошнімі таксама я. Убачылі астравы і спалохаліся, канцы свету аслупянелі, наблізіліся і адышлі. Кожны будзе дапамагаць блізкаму свайму і скажа брату свайму: «Мацуйся». Узмацуе майстар залатара, а малатабоец таго, які куе, кажучы праз клейку: «Яна добрая», і ўмацоўвае яе цвікамі, каб не рухалася. Ты вось Ізраэлю, слуга мой Якубе, якога я выбраў, патомства Абрагама, сябра майго, якога спахваціў я з канца зямлі і з далёкіх ускрайкаў яе паклікаў цябе і сказаў табе: «Ты мой паслугач, я выбраў цябе і не адкінуў цябе. Не бойся, бо я з табою. Не збочвай, бо я Бог твой, прыдам табе сілы і дапамагу табе, ды буду трымаць цябе маёй правіцай справядлівай». Вось жа, засаромеюцца і пачырванеюць усе, якія злуюцца на цябе. Будуць, як бы іх не было, і папрападаюць усе, хто гавораць насуперак табе. Будзеш шукаць іх, і не знойдзеш людзей, якія спрачаюцца з табой. Будуць, як бы іх не было, і быццам яны нішто, людзі, якія ваююць супраць цябе. Бо я Господ Бог твой, які трымае цябе за руку і кажа табе: «Не бойся, чарвяк Якубе, я дапамагу табе. Не бойся, чарвяк Якубе, людзі з Ізраэля, і я дапамагу табе», кажа Господ і збаўца твой, святы Ізраэлю. Я перамяню цябе як бы малацільную цялежку новую, якая мае падвоеныя рады зубоў. Будзеш малаціць горы і сатрэш іх, і ўзгоркі зробіш, быццам парахно. Правееш іх, і вецер разгоніць іх, і бура рассыпле іх. А ты будзеш радавацца ў Господе і цешыцца ў святым Ізраэлевым. Бедныя і ўбогія шукаюць вады, і няма. Язык іх высах ад смагі. Я, Господ, выслухаю іх, не пакіну іх, Бог Ізраэля. Адрыю з голых скал рэкі, а на сярэдзіне лугоў крыніцы. Замяню пустыню на азёры, а сухую зямлю на вадзяныя ручаі. Пасаджу ў пустыні кедр, касію, мірт і аліўкавае дрэва. Развяду на пустыні елку, вяз і разам кіпарысы, каб бачылі і ведалі, разважалі і адначасна разумелі, што рука Господа возрабіла гэта, ды святы Ізраэлю стварыў гэта. «Прадстаўце справу вашу, кажа Господ, і правядзіце, калі маеце доказы», сказаў валадар Якуба. «Хай прыйдуць і паведамяць нам, якая будучыня. Паведаміце, што было раней, каб прыклалі мы сэрца наша і каб ведалі, што цяпер, ды што будзе, выявіце нам. Абвясціце, што мае стацца ў будучыні, каб пазналі мы, што вы багі. Зрабіце хоць што добрага або ліхога, каб разгледзелі мы і ўбачылі разам. Вось жа вы нішто, і праца ваша нічога не значыць, а брыда, той, хто вас выбірае. Узбудзіў я з поўначы, і ён прыйшоў з усходу сонца. Пазваў яго па імені, і ён стопча магнатаў, як балота, падобна як ганчар топча гліну. Хто абвясціў ад пачатку, каб мы ведалі, і намнога раней, каб сказалі мы справядліва. Ніхто не аб'яўляў, ніхто не абвяшчаў, ніхто таксама не чуў слоў вашых. Першы абвяшчаю Сіёну, вось прысутныя, і для Єрусаліма даю вестуна радасці. І глядзеў я, і не было нікога, нікога з іх здатнага да рады, каб адказалі слова, калі іх запытаю. Вось, усе яны брыдота, марныя справы іх, вецер і нішчымнасць статуі іх.